release from in the morning. Яра Субмарин. 13 траўня вялікі Бітлз трыб'ют, а 22 гадзіне бары Дудакін. А таксама ў гэтую ноч для вас будзе граць гурт Top Gun. А для аматараў рэгі адбудзецца канцэрт гурта Joy Division. Пачатак о 20 гадзіне ў бары Койот. Прыходзьце ў дом Фішера, каб не толькі паець смачнага печыва ды пагуляць у мафію, а таксама завітайце на канц Рэніса Яўніса, сінэн-сонрайтера з Латвіі, пры падтрымцы Андрэя Сенкевіча. Пачатак о 20 гадзіне. 14 траўня для вас будуць граць музыкі з усіх куткоў верхняга горада на фестывалі вулічнай музыкі «Месца пад сонцем». Пачатак о 13 гадзіне. Happy birthday to you! 14 траўня о 18 гадзіне завітайце музычны завулак на гадзінны канц гурта Наві. Адсвяткуйце народзіны разам з імі. А для тых, каму Наві падаюцца вельмі мішнымі, 14 траўня ўсе ў клуб «Рэпаблік». На святочны канц нейрадзюбін. Пачатак о 19 гадзіне. І толькі быў бы жэтончык на метро, і толькі быў бы жэтончык. Я свободен, словно птица в небесах. Як вы ўжо здагадаліся, 15 траўня адбудзецца трыб'ют гурта «Арыя» у бары «Брісл». Пачатак о 19 гадзіне. А ў панядзелак мы ўсе будзем працаваць і чакаць 17 траўня. 17 траўня адбудзецца адборачны тур муз-конкурса «Наша на мосце». Бостон Лейн супраць Mandy Glore. Пачатак о 20 гадзіне ў TNT Rock Club. Дым сигарет с ментолом, а я нашел другую. 18 траўня адбудзецца канцэрт гурта Нэнсі. Пачатак о 19 гадзіне, канцэртная зала Мінск. З вами быў Зміцер і проект Дармаед Бай. Подписывайтесь на наш канал, ставьте подобайки, ходите на канцы, цікавую інфармацію ды прапановы дасылайце нам на скрыню. Добрага вам адпачынку!